Заўсёды кажу, што мая гісторыя паклікання пачалася з таго моманту, як я нарадзіўся. Бо на працягу ўсяго свайго жыцця адчуваў такія выразныя і вельмі простыя знакі ад Пана Бога, дзякуючы якім ішоў праз жыццё. Але, як заўсёды чалавек прагне нешта свайго, то ў гэтых такіх двух перспектывах знаходзіўся ўвесь час. Да касцёла мне заўсёды было неяк блізка, удзельнічаў у жыцці парафіі, як міністрант, у моладзі таксама. І мне падабалася тое, што я злавіў такую валну, калі так больш-менш прыглядаўся жыццю святара. У Баранавічах маіх родных было такой вельмі адметнай рысай тое, што ў нядзелю мелі такі дэжур сярод міністрантаў, прынамсі за маіх часоў, калі разам са святаром на такую парафію, на якой ксёндз даязджаў, парафію ў лясной, гэта 10-20-30 кіламетраў ад Баранавіч, заўсёды ехаў міністрант. І выглядала гэта так, што хтосьці прыходзіў на святую імшу на 12, на суму, так званую. Пазней ішоў разам са святарамі, еў абед. Гэта таксама было такой характарыстычнай рысай такой супольнасці. Бо ад пачатку ў маю парафію ў Баранавічах працавалі ксяндзы сарцані. Таму гэтую такую асабістасць, можна сказаць, так у сабе успомніў, калі ўжо больш-менш так выразна думаў пра пакліканне. Вось, і пасля гэтага разам з ксяндзом Тадэўшам Воласам, як цяпер памятаю, садзіліся ў яго старыя «Жигулі» і ехалі праз лес у гэтую вёску. І памятаю, што людзі заўсёды ў лясной так вельмі радасна віталі святара. Для іх святар быў патрэбны. Святар не шкадаваў часу свайго для нас, міністрантаў. І за Баранавічамі, не буду называць вёскі, дзе там выязджаць такая дарожка была, і мы са святаром ехалі за горад, і ён даваў нам пакатацца за рулём аўтамабіля. У яго таксама былі гэтыя «Жигулі». Мы на гэта так чакалі, дарэчы, з яшчэ аднім маім сябрам, Дзімай, які таксама цяпер святар. Вось. Вельмі чакалі на гэтыя моманты. І гэтыя моманты неяк збіраліся ў адно. Але ўсё ж такі парада сям'і, нейкія такія людскія, можа, абмежаванні. Не зрабілі тое, што адразу пасля школы семінарыя і гэтак далей. Хаця думкі аб гэтым былі, канешне ж. Увогуле, я 3 разы прабаваў з гэтым пакліканнем штосьці зрабіць. І заўсёды неяк уцякаў. Неяк сабе такую прыдумваў адмазку, каб толькі не ісці. Штосьці палохала заўсёды. І вось. Таму у нас у сарцанаў ёсць яшчэ такая асаблівасць, мы можам сабе законнае імя выбраць, манаскае імя. Я сабе абраў імя Іона. Ён таксама уцякаў ад Пана Бога, хацеў па-свойму, але Пан Бог усё ж такі неяк даводзіў яго. І так моцна сябе адчуваю у гэтым.